На Белсаті новини. Коротко про головне розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Організація безпеки і супраці у Європі перезапустила у дочиненні Білорусі Венський механізм. Документ підписали 10 країн-удільниць АБСЄ. Яны патрабуюць ад рэжыму Лукашэнкі даць адказы на пытанне, калі будуць вызваленыя палітычныя вязні і забяспечаныя правы чалавека. Пра гэта інфармацыйнаму агенцтву «Позірк» распавёў галоўны дарадца Светланы Ціханоўскай Франак Вячорка. Венскі механізм існуе з 1989 года. Метад працы АБСЄ паводле яго палягае на абмене інфармацыі і абмеркаванні сітуацыі з правамі чалавека паміж краінамі, ды прадугледжвае дэбаты на гэтую тэму на мерапрыемствах арганізацыі. У постсавецкіх краінах венскі механізм ужывалі да 1992 года, пакуль не быў уведзены аналагічны маскоўскі механізм АБСЄ. Эдуарду Бабарыку дадалі 1 год і 6 месяцаў зняволення, нібыта за злоснае непадпарадкаванне патрабаванням адміністрацыі папраўчай установы. Эдуард Бабарыка быў кіраўніком ініцыятыўнай групы вылучэнцаў кандыдата на пасаду прэзідэнта Віктара Бабарыкі ў 2020. У чэрвені разам з бацькам яго затрымалі. Засудзілі Эдуарда на 8 гадоў пазбаўлення волі паводле трох артыкулаў крымінальнага кодэксу, нібыта за ўхіленне ад выплаты падаткаў і збораў, што пацягнула прычыненне шкоды асабліва буйным памерам, за распальванне варожасці, арганізацыю дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Арганізацыя Amnesty International заклікала да неадкладнага вызвалення Алеся Бяляцкага. Мары Страдарс, дырэктарка рэгіянальнага офісу арганізацыі для ўсходняй Еўропы і Цэнтральнай Азіі, выказала сур'ёзную заклапочанасць станам палітвязня. Лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру і кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна» Алес Бяляцкі застаецца за кратамі з 14 ліпеня 2021 года. Яму паставілі ў віну кіравання незарэгістраванай арганізацыі і разам з паплечнікамі абвінавацілі ў кантрабандзе і фінансаванні дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Бяляцкага змясцілі ў калонію змоцненага рэжыму на 10 гадоў. У лістападзе 2023 яго на паўгода перавялі ў памяшканне камернага тыпу. Бяляцкі не атрымлівае лістоў, не мае відэатэлефанавання ў сям'ёй. Адміністрацыя калоніі адмаўляецца прымаць пасылкі з лекамі, што пагаршае ягонае здароўе. 78-гадовую маці блогера і былога тэлевядоўца канала ОНТ Івана Падрэза выкінулі з кватэры. Пра гэта ён напісаў у сацыяльных сетках. Рэч у тым, што жытло належала Івану Падрэзу, а рэжым Лукашэнкі прызнаў яго экстрэмістам і сканфіскаваў на гэтай падставе жылплошчу. Падрэз напісаў, што не хацеў распавядаць гэтай гісторыі, пакуль ішоў суд. Апошнія 3 тыдні жанчына правяла ў лякарнях і была вымушаная жыць у сваёй сяброўкі. Тое, што адбылося з маці блогера, ён назваў амаральным і напрыканцы посту спытаўся ў беларусаў, як вы ўсё гэта церпіце. Прэм'ер-міністр Вугоршчыны Віктар Орбан сустрэўся з будучым кандыдатам на пасаду прэзідэнта ЗША Доналдам Трампам у Мар-а-Лага. Сустрэча адбылася пасля юбілейнага саміту НАТО ў Вашынгтоне. Палітыкі абмеркавалі шляхі дасягнення міру ва ўкраіне. Орбан заявіў, што Трамп мае намер развязаць, цытата, гэтую праблему. «Занадта шмат людзей загінула ў вайне, якая ніколі не павінна была пачацца», напісаў Трамп пасля сустрэчы з Орбанам. У сваю чаргу міністр замежных справаў Вугоршчыны Пэтэр Сіярта заявіў, што перамога Трампа на выбарах можа стацца шанцам на мір ва ўкраіне. Маўляў, толькі Трамп здольны прымусіць лідараў Расіі і Ўкраіны пачаць перамовы. Тым часам на знак пратэсту супраць перамоваў Орбана з Уладзімірам Пуціным, якія адбыліся раней, Швецыя, Эстонія, Латвія, Літва, Польша і Фінляндыя пастанавілі не адпраўляць сваіх міністраў на паседжанне ў ліпені, які арганізуе Вугоршчына ў рамках свайго старшынства ў Радзе Еўразвязу. У каардынацыйнай радзе новая спікерка і ейная намесніца. На гэтыя пасады аднагалосна абраныя Анжаліка Мельнікава і Станіслава Глінік, адзіныя, хто вылучыў свае кандыдатуры. Галасаванне праводзілі цягам 24 гадзінаў у адмысловым тэлеграм-канале каардынацыйнай рады. Яно завершылася 11 ліпеня. Анжаліка Мельнікава мае 2 вышэйшыя адукацыі. У 2020 годзе яе двойчы затрымлівалі на пратэстах, што было нагодаю з'ехаць у эміграцыю. У Польшчы Мельнікава каардынуе праекты народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Станіслава Глінік – унучка першага кіраўніка незалежнай Беларусі Станіслава Шушкевіча. У каардынацыйнай радзе яна рэпрэзентуе еўрапейскі выбар. Глінік асабістая памочніца Святланы Ціханоўскай. Напярэдадні блок Пракоп'єва Ягорова адмовіўся вылучаць сваіх кандыдатаў, заявіўшы пра нязгоду з дзеяннямі фракцыі Паўла Латушкі. Маўляў, яны вядуць, цытата, да ліквідацыі незалежнасці каардынацыйнай рады і яе падпарадкавання офісу Святланы Ціханоўскай.
У Беларусі зноў змацнілі патрабаванне да працы экскурсаводаў і гідаў-перакладчыкаў. Яны прадугледжваюць часовую забарону на дзейнасць для тых, каго раней прыцягвалі да адміністратыўнай адказнасці або да адказнасці за парушэнне прафесійнай этыкі. Пажыццёвая забарона будзе распаўсюджвацца на асуджаных паводле крымінальных артыкулаў, перадусім экстрэмісцкага характару. Змяніліся і правіла атэстацыі спецыялістаў, якія праводзяць экскурсіі. Напрыклад, асобы, якіх асудзілі паводле крымінальнага артыкулу аб адмаўленні генацыду беларускага народу, не змогуць атрымаць атэстацыі гіда або экскурсавода. Новыя патрабаванні дапоўненыя некаторымі пунктамі. Ужо дзейных экскурсаводаў і гідаў будуць пазбаўляць ліцэнзіі за праяву непавагі да дзяржсімвалаў, некарэктныя выказванні аб краіне падчас экскурсіі ды неталерантныя паводзіны ў адносінах да іншых нацыянальнасцяў. У беларускіх ВНУ стартавала прыёмная кампанія. Абітурыенты, якія паступаюць паводле агульнага конкурсу, могуць падаваць ва ўніверсітэты свае дакументы. Гэтак, у прыёмнай камісіі належыць падаць атэстат аб заканчэнні 11 класаў школы або дыплом каледжу, сертыфікат цэнтралізаванага іспыту і цэнтралізаванага тэставання, а таксама школьную характарыстыку. Для абітурыентаў, якія паступаюць на бюджэт, а таксама на спецыяльнасці, дзе трэба дадаткова здаваць унутраныя іспыты, прыёмы дакументаў пройдуць 12 до 17 ліпеня уключна, для тых, хто паступае праз сумоўе до 14 ліпеня. На шэрагу кірункаў, звязаных з сельскую гаспадаркаю, сілавымі структурамі і памежную службу, тэрмін прыёмнай кампаніі завершыцца 26 ліпеня. Платнікі змогуць падаць дакументы да 1 жніўня. У Лідзе на тэрыторыі прадпрыемства «Лакафарба» ўначы загарэўся склад. Пажар удалося лакалізаваць. Да ліквідацыі прыцягнулі 12 падраздзяленняў МНС. Абышлося без пацярпелых. На складзе захоўвалі лёгказагаральныя вадкі і адкіды. Пажарнікі перадухілілі распаўсюд полымя на суседнія памяшканні з гатовую прадукцыю. У міністэрстве надзвычайных сітуацыяў удакладнілі, што прычыны здарэння высвятляюцца. Паводле папярэдняй версіі, да загарання мог спрычыніцца удар маланкі. Купанне ў фантанах можа скончыцца кішачнай або рэспіраторнай інфекцыяй, кан'юктывітам, энтэра- або ротавіруснай інфекцыяй, да нават заражэннем вірусным гепатытам А. Да такой высновы прыйшоў Магілёўскі занальны цэнтр гігіены і эпідэміялогіі. Установа праверыла бяспеку вады ў фантанах гораду. Лабараторнае даследаванне паказала, што вада з трох найбольш папулярных у Магілёве фантанаў непрыдатная для піцця, а з дзвюх з іх небяспечная для апалосквання рук і твару. Гэта аб'екты непадалёк вуліцы Першамайскай, каля гандлёвага цэнтру Атрыум і скверу 40 гадоў перамогі. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве А20. Да сустрэчы на Белсаце.